Доброй памяти нить. В Молодечинской центральной районной библиотеке имени Максима Богдановича состоялся вечер, посвященный ветерану Великой Отечественной войны протоиерею Григорию Попову. Какой вклад вносили православные священники в победу во время Второй мировой, в репортаже нашего корреспондента. У сям'і веруючих донских казакоў Поповых бацька спяваў у царкоўным хоры, а дзед бачыў унука Рыгорку святаром. Мара збылася далёка не адразу. Спачатку юнак адправіўся добраахвотнікам на фінскую вайну, дзе размініраваў мінныя палі, а вялікую айчынную сустрэў у нашым горадзе салдатам 24-й Самара-Ульянаўскай дывізіі. Адразу ж быў адпраўлены на фронт, праваяваў год, атрымаў цяжкае раненне ў адным з баёў і ў непрытомным стане трапіў у палон у маладзечанскі шталах 342. Яго адправілі ў гаспадарчую брыгаду на розныя работы. І неяк іх ахоўнік-паліцай расказаў, што ўсіх халастых ваеннапалонных павязуць у Германію і параіў Рыгору хутчэй жаніцца. У 42-м годзе Попов абвянчаўся з дзяўчынай Зінай, з якой пражылі больш чым паўвека і вырасцілі 4 дзяцей. Калі Беларусь вызвалілі, Рыгора адправілі ў штрафную роту, дзе мала хто заставаўся ў жывых, змываць крывёй знаходжанне ў палоне. Але салдат дайшоў амаль да Берліна і вярнуўся дамоў з ордэнам айчыннай вайны першай ступені і баявымі медалямі. Потым была вучоба ў Ленінградскай духоўнай семінарыі і Маскоўскай духоўнай акадэміі. Службу святара Рыгор Попов нес у России и Беларуси. Мы ходили к нему на чай, мы много беседовали, он рассказывал, как был знаком с патриархом Алексеем. Вот, это вообще человек-история. Познакомились, я даже не помню в каком году, но в начале моего творческого пути с ним. Он попросил меня написать иконы для Крустовской церкви. Я сейчас не могу вспомнить, какие именно иконы, но, по-моему, даже что-то в иконостас писала я эти иконы. Он приглашал меня на богослужение. Я была у него там в холодной этой церкви, которая не отапливается. Поэтому действительно очень такие светлые, теплые воспоминания остались об этом человеке. Апошнія асабліва гады яго, яны праходзілі пад знакам святасці. Яны нагадвалі жыццё старца, монаха-схімніка, які праводзіў сваё жыццё у асноўным у пасце, у малітве, у маўчанні. Дзверы яго сціплай хаты амаль не зачыняліся. Да яго прыходзілі шматлікія свяшчэнна і царкоўнаслужыцелі, прыхаджане, многія духоўныя дзеці, якія атрымлівалі ад яго прыліў светласці, чысціні, духоўнасці. Вучыліся ў яго шукаць у жыцці Царства Божага. Рыгор Попов адбудоўваў цэркві ў Груздаве і Гарадзілаве, служыў там настаяцелем, атрымаў шмат царкоўных узнагарод. А яшчэ з яго пачалася дынастыя святароў. Сын Анатолій настаўляў на шлях ісціны прыхажан у храме рызапалажэння Пресвятой Богородицы ў тым жа Груздаве, а ўнук Дмітрый Попов з'яўляецца святаром прыхода храма Рождества Богородицы ў Палачанах. Когда я заканчивал школу, я вот с 89-го года, как отец Григорий был в Беларуси, служил, и вот 2000 год, да, я все время был при храме, при нем, мы вместе жили, вместе живем, всегда видел, молится, что делает, сколько людей приходит, просто обращаясь за советом, и он оказывал всем помощь. Узгадалі на вечары памяці і пра святара Груздава хожага палачанскага прыхода Мікалая Гурыновіча, які выдаваў фіктыўныя даведкі маладым людзям ад угону ў Германію. Бежанцам і ваеннапалонным дапамагаў і маладзечанскі благачынны Алексей Маеўскі, які ў мірны час на ўласныя сродкі потым устанавіў помнік усім загінуўшым землякам. Вайна для многіх святароў стала выпрабаваннем веры, і яны годна вытрымалі экзамен і духоўны, і грамадзянскі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.